Надвор'е ў сераду 3 мая. Будзе воблачна з праясненнямі, без істотных ападкаў на большай частцы краіны, неспрыяльных метэаз'яў не прагназуецца. У Брэсце ўначы плюс 4, удзень часам дождж, 16 градусаў цяпла. У Гродні ноччу плюс 2, у дзённыя гадзіны верагодныя ападкі, 15 вышэй за 0. У Віцебску начная тэмпература плюс 1, удзень 14 цяпла, пераважна без ападкаў. У Магілёве без істотных ападкаў, у начныя гадзіны плюс 3, днём 15 цяпла. У Гомелі ўначы плюс 4, днём 18 плюсам, ападкі малаверагодны. У Мінску ноччу плюс 2, днём 15 градусаў цяпла і без ападкаў. У бліжэйшыя дні ў сталіцы без істотных ападкаў, плюс 13 у чацвер, у пятніцу 15 градусаў цяпла. У суседніх з намі сталіцах такая тэмпература. Варшава плюс 10, Рыга 12, Москва 14, у Вільнюсі 15 цяпла, у Києві 18 плюсам. Надвор'е ў заходняй Європі. Лондон плюс 11, Парыж 12, у Рымі і Вене 20 вышэй за 0.